Сёлета ў Гомельскай вобласці пасяўныя плошчы пад сельскагаспадарчыя культуры плануецца павялічыць яшчэ на некалькі тысяч гектараў. У абарот будуць уцягнутыя землі, якія да гэтага былі занятыя нежылымі пабудовамі і разнастайнай расліннасцю. З ходам праводзімых у гэтыя дні работа знаёміўся Олег Сенцероў. Гэта яблыневы сад на плошчы 37 гектараў заклалі яшчэ ў 1965-м. Працяглы час тут атрымлівалі дастаткова значныя ўраджаі, але ў апошнія гады сітуацыя кардынальна змянілася. У асобныя перыяды ўраджаю не было ўвогуле, а затраты на догляд за садам ужо не акупаліся. Рашэнне высекчы дрэвы і выкарыстаць плошчы для вырошчвання сельскагаспадарчых культур у такой сітуацыі здавалася найбольш лагічным. У сельгаспрадпрыемстве падлічылі, калі зямлю выкарыстоўваць для вырошчвання кукурузы, усе затраты акупяцца за 4 гады, а прычат у бліжэйшы час у гаспадарцы плануюць уключыць у сельгасабарот яшчэ адзін заняты старым садам участак больш чым у 30 гектараў. На сённяшні дзень, конечно же, вот проезжая, смотря, людзям тяжело резаць сад, потому что сама по себе яблоня плотная, а плюс ещё сейчас сукодвижение приостановлено, соответственно, конечно же, вопросы по резке сада и вопросы по корчеванию, да. Ну, так или иначе работы ведутся. И эти работы мы запланировали, чтобы все-таки до начала весенне-полевых работ привести в порядок и начать разрабатывать и посеять в этом году. Еще один значный резерв для повеличения посевных площадей – взнос нежилых побудов. Только у Заспинском сельсовете Речицкого района за прошлые 5 годов у сельскохозяйственного оборота увели 90 гектаров, на яких ранее находился больше 280 домов. Сирот плюсов от такой работы так само – повышение пожарной безопасности в населенных пунктах. Некоторые побудовы могут загореться у любой момент. Некогда в этом доме жили люди, а я лечился не маленькой вёской. С того часу колькасць пабудоў, як і колькасць мясцовых жыхароў, скарацілася амаль утрая. Толькі ў гэтым годзе тут знесена 6 дамоў, яшчэ па 8 рашэнні ў бліжэйшы час павінен прыняць суд. За улікам праведзенай за апошнія гады работы, сёння аб'ёмы па зносу нежылых пабудоў ўжо не такія значныя, як раней. Хоць казаць аб іх завяршэнні пакуль не прыходзіцца, па дадзеных нацыянальнага статкамітэта за апошнюю чвэрць стагоддзя сельскае насельніцтва скарацілася на 38%. Гэты працэс працягваецца і зараз, прычым пакінутыя будынкі былым уладальнікам часта проста непатрэбныя. Апрача таго, шмат якія дамы былі пабудаваныя больш як паўстагоддзя таму і сёння знаходзяцца ў аварыйным стане ці набліжаюцца да яго. Время идет, строение ветшает, потому тема сноса ветхих домов оставалась и остается на текущий момент. Она уже не в тех масштабах, которые мы имели 10 лет назад, но тем не менее эти дома появляются, и они требуют внимания со стороны власти и снос, и вовлечение земель. Хозяйственный оборот. Олег Сенцероў, Евгений Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».